Уроки медитации и складанные асаны ў цэнтры Віцебска. У суботу абласны цэнтр далучыцца да міжнароднага дня йогі. У нашым горадзе свята будзе ладзіцца ўпершыню і збярэ больш за 200 паслядоўнікаў індыйскай практыкі. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. З 10 раніцы ў суботу ля КДЦ будзе як ніколі шматлюдна. Маштабнае свята для жадаючых заняцца йогай, ініцыятыва віцяблян, закаханых у філасофскае вучэнне. Майстар-класы па спазнанні сябе і навакольнага свету будуць даваць прафесіяналы. Навучыцца складаным асанам усе жадаючыя змогуць бясплатна. В программе мероприятия комплекс физических упражнений, который называется «Приветствие Солнцу». Он будет идти в течение 1 часа или где-то 1,5 часов. Будет 7 преподавателей из нашего города, не только из нашей студии, из всего города, преподаватели йоги. И мы будем нон-стопом, преподаватели будут сменяться, а люди будут заниматься нон-стопом. Ва ўсім свеце адзначаць дзень йогі пачалі 3 гады таму, а ў 2017-м прапанову правесці фестываль у Віцебску агучыў пасол Індыі ў Беларусі. Ідэя спадабалася, надышоў час рэалізацыі. Узрост і навыкі жадаючых далучыцца да йога-марафону ў горадзе над Дзвіной не маюць значэння. Адзіная умова – мець пры сабе дыван і бутэльку вады. Стаць удзельнікамі свята могуць нават самыя маленькія паслядоўнікі філасофскага вучэння. Мы с ними будем выполнять различные комплексы, изучать простые позы. Каким образом? То есть эти позы в параллели, в аналогии с животными. То, что им понятно, близко и интересно. То есть, по сути, мы будем с ними превращаться в кошку, в собаку будем превращаться, будем шипеть, как кобры там, ну и так далее. То есть много чего интересного. Естественно, все это в такой достаточно дружной, динамичной атмосфере, где нету, скажем так, такого соревновательного компонента, когда мы не сравниваем одного ребенка с другим, каждый по уровню способностей и возможностей занимается и выполняет ту или иную позу. Сёння старажытная індыйская практыка стала модным напрамкам фітнесу. Расцяжка, сілавыя, статычныя позы. Інструктары запэўніваюць, йога валодае тэрапеўтычным эфектам, лечыць пазваночнік і нармалізуе абмен рэчываў. Комплекс практыкаванняў, які прапануюць віцяблянам у суботу, спецыялісты называюць адным з самых эффектыўных. Особенность этого комплекса в том, что он дает, во-первых, очень много энергии, он дает оздоровление организма, и при выполнении в медленном темпе он укрепляет нашу костную систему, суставы, а при выполнении в быстром темпе он благотворно сказывается на наше, на сердце, на кровеносную систему. Пранаямы, медытацыі, практыка паслаблення. Гэтыя людзі навучаюць кантролю цела і розуму з дапамогай простай філасофіі. Няма нічога немагчымага, калі выкарыстоўваць унутраную сілу кожнага з нас. Артур Смалякоў, Станіслаў Дудзін, навіны Віцебск.